14-гадовая дзяўчына упала з даха шматпавярхоўкі ў абласным цэнтры. Трагедыя адбылася напярэдадні ўвечары. Сям'я загінулай адносілася до катэгорыі сацыяльна небяспечных. Примерно в 23 часа 25 минут вблизи одного из многоквартирных домов по бульвару Космонавтов в городе Бресте был обнаружен труп 14-летней местной жительницы. Предварительно установлено, что девушка прыгнула с крыши 9-этажного дома. В настоящее время Брестским межрайонным отделом Следственного комитета по данному факту проводится проверка. Яшчэ адна трагедыя адбылася ў Ляхавіцкім раёне. Вадзіцель аўтамабіля «Даў» учыніў наезд на 17-гадовага пешахода, які стаяў пасярэдзіне правай паласы праезнай часткі. У выніку юнак ад атрыманых траўм загінуў на месцы. Усяго за мінулыя выхадныя на тэрыторыі вобласці па лініі ўсіх праваахоўных службаў зарэгістравана 167 злачынстваў. Сярод іх 8 адносяцца да катэгорыі цяжкіх і асабліва цяжкіх. Так, 26 мая ў Пінскую гарадскую бальніцу трапіў непрацуючы мужчына з нажавымі раненнямі. Телесные повреждения в этот же день причинила сожительница. Подозреваемая задержана, нож изъят. Возбуждено уголовное дело по части 1 статьи 147 Уголовного кодекса Республики Беларусь. За мінулыя выхадныя ў вобласці зарэгістраваны 3 пажары. Агнём знішчана пабудова. У полі ля вёскі Вялікія Радванішы Брэсцкага раёна згарэў камбайн. Сярод версій узгарання парушэнне правіл эксплуатацыі электрасетак і электраабсталявання. У Жабінкоўскім раёне з агня выратаваны чалавек. Работник Брестского городского отдела по чрезвычайным ситуациям Алексей Равнов спас хозяйку горевшей квартиры, пенсионерка 1932 года рождения с предварительным диагнозом отравления продуктами горения, доставлена в Жабинковскую центральную районную больницу. За мінулы тыдзень супрацоўнікамі брэсцкай мытні выяўлена 157 адміністрацыйных правапарушэнняў на мяжы. У 70 выпадках грамадзяне прыцягваліся да адказнасці за недэклараванне тавару. В республиканском пункте таможенного оформления Козловичей было выявлено 2 случая незаконного перемещения через границу прицепов. В обоих случаях при проведении операций таможенного контроля было установлено, что предоставленные к таможенному оформлению документы отличаются с нанесенными на раму полуприцепов идентификационными ВИН-номерами. В обоих случаях Брестской таможни начат административный процесс.